сябры. Дайте паглядзець, ці ўсе ўжо прачнуліся. Кася, можаш не сумнявацца. Аматары дабрыранка ніколі не прапускаюць нашу праграму. Але нашы пастаянныя вядучыя яшчэ чамусьці спяць. Ты пра Лесіка. А пра каго яшчэ? Пэўна, Лесік да ночы рыхтаваўся да сваёй навуковай канферэнцыі. У яго кожны вечар навуковая канферэнцыя. Ведаем мы гэтых даўгавогіх навукоўцаў. Кася, давай дадзім Лесіку паспаць. Хіба мы самі не справімся? Справімся, яшчэ я. І месца адразу столькі з'явілася. Можам нават патанцаваць. І вы, сябры, далучайцеся. Давайце станцуем танец маленькіх зайчыкаў. Танцуйце з намі. Тара-тара-тара-там-тара-тара-тара-там-тара-тара-тара-там-пам-пам-пам. Не про зайчыкаў, канешне. Ой, сябры, вы можаце прыдумаць свае рухі. Галоўнае, каб вам было прыемна і весела. О, дзяўчынкі, а дайце мне з вамі патанцаваць. Хто спазніўся, той і танец прапускае. У мяне была прычына. Ты далучайся, далучайся. Не, у нас месца няма. Дайце ж праціснуцца. Вось так заўсёды. Спыняеш наш танец на самым цікавым месцы. Лесік, а чаму ты спазняешся? Мне не адзін тэлефонны званок затрымаў. І хто званіў? Можа, сам дзядуля Мароз? І пытаўся, якія падарункі мы жадаем на Новы год атрымаць. Кася, ты што? Які дзядуля Мароз? Яшчэ ж рана. Цэлы месяц трэба пачакаць. Тады, можа, паштальён? Пытаўся, калі мы дома будзем і хацеў які-небудзь падарунак прынесці. Не, не ён. Ты хто ж табе тэлефанаваў? Вы мяне ўвесь час перабіваеце, я не магу нічога сказаць. Кася, давай зробім паузу і паслухаем, што за тэлефонны званок? Ну, добра, гавары. Мне пазваніла адна маленькая дзяўчынка і сказала, што яе кацяня узлезла на самае высокае дрэва ў двары і вельмі сумна каўкае. Кацяня! Маленькая! Сядзіце, плача! Хутчэй пабеглі яго ратаваць! Кася, стой! Трэба зрабіць план! І праўда, давайце ўсё абмяркуем, а пасля адправімся ратаваць. Ну, добра! А гледачы пакуль што могуць мультфільм паглядзець. Значыцца так, трэба ведаеце, што зрабіць? Так, у нас ёсць дрэва і маленькая кацяня. Удакладняю, вельмі маленькая кацяня. І яно сядзіць на дрэве і каўкае. А на самой справе вельмі жаласліва плача. Бедная кацянятка. Ася, тоценька, спыні плачы, давай прыдумаем, чым мы можам дапамагчы дзяўчынцы і яе кацянят. Ну што тут думаць? Неабходна бегчы і малога ратаваць. За мной! Ася, стой! Трэба ўсё да канца прыдумаць. Ну што вы мяне ўвесь час спыняеце? Я хуценька на дрэва ўзлезу і кацяня зніму. Кася, не рабі гэтага. Чаму? Я ўмею па дрэвах лазіць. А калі ты звалішся з самай высокай галінкі? Ці засядзеш паміж галінкамі, і тады прыйдзецца і цябе і кацяня ратаваць. Не, трэба прыдумаць не такі небяспечны спосаб. А калі падысці да дрэва і пачаць яго моцна гойдаць? Ні ў якім разе. Так і кацяня можа зваліцца, і дрэва яшчэ зламаецца. Значыцца, гэта таксама не падыходзіць. А ў мяне ёсць ідэя. Давайце возьмем кавалачак чаго-небудзь смачнага і пакладзём каля дрэва. Правільна! Кацяня абавязкова спусціцца за пачастункам. У мяне ёсць скрыначка з вельмі смачнымі цукеркамі. Для кацяня мне нічога не шкада. Цукеркі пакінь сабе. Каты іх зусім не любіць. А які прысмак тады ўзяць? Напрыклад, кавалачак каўбаскі. Трэба яго пакласці, а самім адысціся. Правільна, каб кацяня нас не спужалася. Ага. Мы ж для яго не знаёмыя. Ага. Так і зробім, пабеглі. Стойце, а калі не падзейнічае і кацяня застанецца сядзець на дрэве? Тады мы абавязкова звернемся па дапамогу да дарослых. Галоўнае, самім ні ў якім разе не лезці на дрэва. Але каты добра верхалазы. Можа, кацяня спецыяльна залезла на дрэва і спявае сваю песеньку. Пабеглі, паглядзім, як там кацяня. А гледачы пакуль могуць паглядзець яшчэ адзін мультфільм. Пабеглі, пабеглі, хутчэй. Усё ў поўным парадку. Кацяня сама злезла з дрэва. І з задавальненнем пачаставалася кавалачкам каўбаскі. А мы задаволеныя, таму што дапамаглі сваёй сяброўцы. Ага. Мы любім прыходзіць на дапамогу. І вам, сябры, раім, калі вы разгубіліся і не ведаеце, што рабіць,
Пишите нам, мы подкажем. Але спачатку паспрабуйце звярнуцца да сваіх блізкіх. Абмяркуйце ўсё, і вы абавязкова знойдзеце правільнае выйсце. Не хвалюйцеся, калі вас штосьці не атрымліваецца з першых разу. Рабіце, як я. Я паўтараю і паўтараю. Стараюся больш і больш. І праз некаторы час заўважаю, тое, што раней здавалася вельмі складаным, цяпер атрымліваецца лёгка і проста. Ніколі не здавайцеся і часцей усміхайцеся. Так робім усе мы, дабраранкаўцы. І памятайце, што ў добрым настроі любая справа атрымліваецца лягчэй. Так што зараз, калі ласка, усміхніцеся і падарыце свае усмішкі нам. А мы падарым свае вам. Сапраўдная падарункавая раніца атрымалася. Падарунка усмешкавая. Адным словам, цудоўная. А зараз самы час для яшчэ аднаго падарунка – вясёлага мультфільма. Дзяўчынкі, а вы б маглі ўстанавіць які-небудзь рэкорд? Я дома, а што тут такога? А я не ўпэўнена. Трэба падумаць, у якой галіне можна рэкорд паставіць. Я хочу поставить такой рекорд, как усих-усих сдивить. Например, как ты сдивлять будешь? Вот проверу, сколько дней я могу не спать. Не вельми добрый рекорд для девчонки. Это еще чему? Я ж не просто без справы буду сидеть, а стану танчить. Танцевать без перепынку – это, конечно, весело. А вот не спать – это вельми дренно. Тебе силы зникнуть, а потом ты як заснешь, так и проспишь весь тыдень. Правда? Есть такое. А кто замест тебе добрый ранок будет вести? И усім доброго ранку жадать. Зразумела. Треба подумать про який-небудь інший рекорд. Ты лепш вывучи замежные мовы и пожадай на их доброго ранку нашим глядачам. О, добрая пропанова, дякую. А мы с Лесиком тебе допоможем. А хіба можна разам рэкорд паставіць? А чаму не? Будзе яшчэ цікавей. Добра, давайте дамовімся кожны дзень вучыць па 5 новых прывітанняў на замежных мовах. Дамовіліся. Толькі зробім гэта адразу пасля заняткаў. Засталося некалькі хвілін, каб праверыць свае заплечнікі, апрануцца, паправіць шалікі і бегчы ў школы ды садкі. А яшчэ адзін мультик. Мы паспеем паглядзець? Паспеем. Толькі спачатку дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Ага. Яна адбудзецца заўтра зранку у нашым дабраранку!